Яркай старонкай у гісторыі беларускай літаратуры з'яўляецца драматургія Кандрата Крапівы. Да драматургіі пісьменнік звярнуўся ў пачатку 1930-х гадоў. Кандрат Крапіва ўспамінаў: «Пачалося з таго, што мяне папрасілі перакласці на беларускую мову п'есу Фанвізіна «Недаростак». І мне, натуральна, было цікава паглядзець, наколькі ўдалым атрымаўся пераклад. І я зачасціў на рэпетыцыі. Вось тут і зачапілі мяне, прапанаваўшы самому паспрабаваць напісаць п'есу. Так з'явілася першая п'еса пісьменніка «Канец дружбы». Ні чытачы, ні крытыкі не заўважылі ў ёй няўпэўненасці ўласцівай пачаткоўцам, а наадварот адзначылі яе самастойнасць і арыгінальнасць. П'еса «Канец дружбы», якая пісалася з чэрвень па снежань 1933 года, паклала пачатак вялікай дружбе аўтара з тэатрам. На подступах да сваёй галоўнай п'есы, сатырычнай камедыі «Хто смяецца апошнім», Кандрат Крапіва стварыў гераічную эпапею «Партызаны», у якой паказаў барацьбу беларускага народа ў перыяд грамадзянскай вайны. П'еса была паказана на дэкадзе беларускага мастацтва ў Маскве, ставілася ў многіх рэспубліканскіх тэатрах, а таксама ў розных гарадах Расіі і Ўкраіны. Драма «Партызаны» доўгі час знаходзілася ў рэпертуары тэатра імя Янкі Купалы. Асабліва цёпла прымалі яе гледачы ў пачатку Вялікай Айчыннай вайны, бо яе аптымістычны настрой усяляў надзеі аб хуткай перамозе над ворагам. Неўзабаве пасля «Партызан» Кандрат Крапіва ўзяўся за новую п'есу. Няма ніводнага іншага тэатральнага твора ў багатай спадчыне пісьменніка, які б карыстаўся такой шырокай папулярнасцю. Гэты твор – яркая сатыра, нават карыкатура. Твор густа насычаны атмасферай, што панавала ў 1937-1938 гадах. Знішчальны смех гэтай п'есы выкрываў кар'ерыстаў, двурушнікаў, авантурыстаў, шантажыстаў, падхалімаў, паклёпнікаў. Імёны яе камедыйна-сатырычных персанажаў Гарлахвацкага, Зёлкіна, Тулягі ператварыліся ў назоўныя. Камедыя пастаўлена больш як у 120 тэатрах краіны і ў шмат якіх тэатрах за мяжой. Экранізавана кінастудыяй «Беларусьфільм» у 1954 годзе. У 1941 годзе драматургу Кандрату Крапіве за камедыю «Хто смяецца апошнім» і акцёру Глебу Глебову за выкананне ролі Тулягі прысуджана дзяржаўная прэмія СССР. У час Вялікай Айчыннай вайны Кандрат Крапіва напісаў п'есу «Проба агнём», пастаўлена ў 1943 годзе беларускім тэатрам імя Якуба Коласа, прысвечаную змаганню нашага народа з фашысцкай навалай. У ёй драматург адлюстраваў, як выпрабоўваліся характары і пачуцці людзей у дні вайны, як мужнеў маральна і духоўна чалавек. У сатырычнай камедыі «Мілы чалавек», пастаўленай у 1945 годзе беларускім тэатрам імя Янкі Купалы, драматург стварыў запамінальныя вобразы фальшывых паразітычных людзей, раскрыў і паказаў сутнасць іх філасофіі, якая была асабліва шкоднай для нашага народа ў ваенныя гады. Тэма вайны хвалявала Кандрата Крапіву і ў пасляваенны час, пра што сведчаць яго драмы з народам і людзі і д'яблы. У адрозненне ад п'есы «Проба агнём», дзе паказаны першы перыяд вайны, у гэтых драмах дзеянне адбываецца на тэрыторыі, акупаванай фашысцкімі захопнікамі. У пасляваенны перыяд Кандрат Крапіва стварыў п'есы «Пяюць жаваранкі», «Зацікаўленая асоба», «Брама неўміручасці», «На выстрыі». Поспехам карысталася лірычная камедыя пра жыццё калгаснай вёскі «Пяюць жаваранкі», якая вызначаецца самабытнасцю характараў, іскрыстым народным гумарам, глыбокім лірызмам. Кандрат Крапіва – аўтар навуковых прац па літаратуразнаўству і мовазнаўству, а таксама крытычных артыкулаў па беларускай мове і літаратуры. Ён рэдагаваў беларуска-рускі слоўнік, руска-беларускі слоўнік разам з Коласам і Глебкам, ажыццяўляў агульнае рэдагаванне тлумачальнага слоўніка беларускай мовы ў 5 тамах. Творы Кандрата Крапівы перакладзены на многія замежныя мовы. Імя Кандрата Крапівы прысвоена Інстытуту мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Акадэміі навук Беларусі, Уздзенскай сярэдняй школе нумар 2.
У Мінску на доме нумар 76 па праспекце Незалежнасці, у якім жыў пісьменнік, усталявана мемарыяльная дошка. Кандрат Крапіва – народны пісьменнік Беларусі. Узнагароджаны 4 ордэнамі Леніна, ордэнам Кастрычніцкай рэвалюцыі, ордэнам Чырвонага сцяга, ордэнам Айчыннай вайны другой ступені, ордэнам Дружбы народаў, медалямі, ганаровымі граматамі Вярхоўнага Савета БССР. Але ёсць у Кандрата Крапівы яшчэ адна, галоўная ўзнагарода – народнае прызнанне, народная любоў. Запрашаем вас пазнаёміцца з творчасцю і постаццю пісьменніка і завітаць у Магілёўскую абласную бібліятэку.